Больш чым 150 дзён працягваецца вайна, развязаная Расіяй на тэрыторыі Украіны. І суагрэсарам у ёй выступае рэжым Лукашэнкі, што дазваляе са сваёй тэрыторыі бамбардзіраваць паўднёвага суседа. У чацвер тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» паведаміў пра 25 ракет, якія прыліцелі па пасёлку Ганчароўская. Запуск з аэрадрома «Зяброўка», што ў Гомельскай вобласці, выявіўся найбуйнейшым за апошні месяц і супаў са святам Дня дзяржаўнасці Украіны. Перасоўванне расійскай тэхнікі па тэрыторыі Беларусі, як і пралёты баявой авіяцыі, фіксуюцца ледзьве не кожны дзень. Аднак менавіта факт ракетных абстрэлаў ставіць пад пагрозу жыцці людзей. Прычым з абодвух бакоў. Гэта яшчэ месяц-два таму лукашэнкаўскі рэжым беспакарана заплюшчваў вочы на працу іскандэраў на поўдні рэспублікі, бо адэкватнага адказу Украіна даць не магла. Але праз пастаўкі цяжкай зброі з Еўропы да Амерыкі сітуацыя змянілася. Зараз сістэмы «Хімарс» здольныя знішчаць склады боепрыпасаў ды тэхнікі на істотнай адлегласці да 60-70 кілометраў. А значыць, аб'екты, якімі карыстаюцца расійскія войскі ў Беларусі, у тэорыі таксама могуць патрапіць пад удар. Кіраўнік фонду «Байсол» папярэджваў беларусаў, што працяг ракетнай эскалацыі рана ці позна падштурхне ўкраінцаў да рэакцыі. І спатрэбіцца толькі палітычная воля Зеленскага да яго бліжэйшых паплечнікаў, каб новае ўзбраенне закрыла пытанне бамбардзіровак з кропак ля мяжы. З ваеннага боку рашэння будзе апраўдаць даволі проста, падкрэсліваў актывіст. І здарэнне чацвярга толькі пацвярждаюць гэты тезіс. Адначасова турбуюцца і ўкраінцы. Яны за артабстрэламі бачаць пагрозу патэнцыйнага ўварвання расейцаў з боку беларускай мяжы. З самага пачатку вайны пра гэтую магчымасць кажуць вайсковыя эксперты, у тым ліку міжнародныя. З кожнай ракетнай бамбардзіроўкай напружанне толькі ўзрастае, як дарэчы і з кожнай новай заявай Лукашэнкі. Бо ён то абяцае ўсялякую дапамогу старэйшаму брату, то пагражае жудаснымі наступствамі ў выпадку зацягвання вайны. Братской России мы будем ее всячески поддерживать. Правда, кіраўнік областной войсковой администрации Чернігова Вячеслав Чаус настойвае на тым, что ситуация под контролем ЗСУ. Маўляў, початок другой фазы наземной операции ворогов с гэтага напрямку амаль нереальны. Ситуация контролирована. Державная прикордонная служба контролюе ситуацию на державном уровне. Аднак на мяжы больш няма веры словам. Ды як інакш, калі твой дом руйнуюць ракеты з Беларусі, а тамтэйшы міністр замежных спраў кажа пра выкананне краінай усіх міжнародных дамоўленасцей. Лукашэнка нармальны мужык, і Путін нармальны, ідыёт. Хай свой таракана пазалуе в дуб. Такі маладыя. Самае ж страшнае ў сітуацыі тое, што людзі становяцца не проста закладнікамі сітуацыі, а ворагамі на прыватным узроўні. Абвінавачванні шароговых беларусаў у падтрымцы рэжыму множацца, а іх адказы не чуюцца. І таму з кожным новым абстрэлам павялічваецца разлом у міжнацыянальных адносінах, які нават пасля змены рэжыму Лукашэнкі будзе вельмі складана аднавіць.